П'ятий дзень навенны. З жыцця святой Рыты. Святая Рыта зразумела, што дзверы кляштара не адчыняцца перад ёй, пакуль не будзе дасягнутае прымірэнне паміж раднёй забойцы і роднымі яе забітага мужа. Таму сама вырашыла ўзяць на сябе абавязак наладзіць сувязі прабачэння паміж варожымі кланамі, убачыўшы ў гэтым волю Бога і сваю місію. Колькі ненавісці і злосць, колькі пагарды і адмоваў давялося ёй вынесці, перш чым растаялі разлютаваныя варожыя сэрцы. Это была доўгая і цяжкая праца. Аднак вынік аказаўся цудам. Фактычна, святая Рыта спыніла кровапралітную вайну у цэлым горадзе, якая цягнулася праз пакаленні. З літаніі да святой Рыты. Святая Рыта, праслаўленая Богам праз цуды, маліся за нас. Святая Рыта, заўсёды выслуханая Богам, маліся за нас. Каб мы выракліся ўласнай любові, выпрасі для нас, святая Рыта. Каб мы удасканальваліся ў пакоры, выпрасі для нас, святая Рыта. Малітва ахвяравання навенны праз заступніцтва святой Рыты. Святая Рыта, ты з'яўляешся апякункай у цяжкіх справах, заступніцай у безнадзейных сітуацыях, цудоўнай зоркай святога касцёла, люстрам цярплівасці, лекаркай хворых, суцяшэннем засмучаных, узорам сапраўднай святасці, любімай абранніцай Езуса Хрыста, пазначанай цернем з кароны укрыжаванага збаўцы. Усім сэрцам ушаноўваю цябе і прашу, маліся за мяне, каб ва ўсіх жыццёвых сітуацыях я навучыўся прымаць Божую волю. О, святая Рыта, прыйдзі мне на дапамогу і ўчыні, каб я спазнаў вынік тваёй апекі, каб былі пачутыя мае малітвы каля трона Божага. Выпрасі для мяне ласку ўмацавання у веры, надзеі і любові, шчырага праслаўлення беззаганнай Марыі, а таксама тыя ласкі, аб якія пакорна прашу Бога праз тваё заступніцтва падчас гэтай навенны. Учыні, каб перамогшы ўсялякія перашкоды і спакусы, я мог калісьці дасягнуць неба і там дзякаваць табе і вечна радавацца разам з табой. Годная хвалы, святая Рыта, ты пажадала цярпець разам з Езусам укрыжаваным. Выпрасі для мяне ў Бога вялікую ласку, каб паслухмяны Божай волі я годна зносіў усе выпрабаванні
і цярпенні майго жыцця. Амен.